Дзень добры, шаноўнае панства! Вёска Пірэвічы. А знаходзіцца гэтая вёска ў Жлобінскім раёне Гомельскай вобласці, былое Вялікае Княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, адкуль такая назова Пірэвічы? Мясцовыя жыхары прытрымліваюцца такой думкі. Кажуць, жыў калісьці тут дзядзька з харошым добрым настроем, які заўсёды піры ладзіў. Ну, значыцца, піравалі тут заўсёды, таму і гэтае паселішча назвалі Пірэвічы, ад слова пір. Хаця навукоўцы прытрымліваюцца іншай думкі. Навукоўцы кажуць, што на старажытных колішніх мапах вёска завецца не Пірэвічы, а Пярэвічы. І жыў тут дзядзька Пярэй. Ну, а ўжо яго дзяцей звалі Пярэвічы. Вось адсюль, кажуць, і назова. Ну, дык што, паважаныя? Давайте заглянем ды падзівімся, хто ж тут жыве сёння і што тут рабілася колісь. Наперад! У лесе жыў, хто ўсіх змагаў, на імя Змагар Радась. Пабачыць неяк пажадаў яго вялікі князь. І вось пад бразгат ланцугоў на роў спусцілі мост. І ваяводу да лясоў ад замку конь панёс. А ў лесе нашым будзь здароў, не гетман гаспадар. Як гаўзнік тузін малайцоў, ды першы з іх змагар. Гэй, ваявода, толькі крок, і галава ўжо з плеч. Выдатны кожны тут стралок і востры кожны меч. Лі-лі-лі-лула. Злякаўся гетман, як карась, ды толькі прашаптаў: Табе з'явіцца ў замак князь сягоння загадаў. У адказ на словы гэтыя раздаўся гучны смех. Багатыроў рабую я, тады князёў не грэх. Калісьці, паважанае панства, тут вакол была вялізная пушча. Тут жа недалёка Дняпро старажытны працякае. Ну і ў гэтай пушчы калісьці жылі, пажывалі ды дабра нажывалі племя радзімічаў. Некаторыя навукоўцы, вось такі як Аркадзь Смоліч, вось гэтай тутэйшай землі называў Радунню альбо краіна Радань. Ну і я вам скажу, што аб тых старажытных часах сведчаць сёння параскіданы тут навокал старыя гарадзішчы ды курганы вось радзімічаў. Вось тут ад Пірэвіч недалёка, ў кіламетрах двух, ёсць такая вёска Колас. І там у гэтай вёсцы знайшлі 6 курганоў у дыяметры 10 метраў, а ў вышыню аж 2 метры. Адзін з такіх курганоў навукоўцы раскапалі і сказалі, што тут жылі радзімічы яшчэ ў шостым-сёмым стагоддзі нашай эры. Гістарычная даведка. Радзімічы. Усходнеславянская этнічная супольнасць. Жылі ў міжрэччы Дняпра і Дзясны, па цячэнні Сожа і яго прытоках. Паводле летапісу назова паходзіць ад імя Радзім, на чале з якім яны і прыйшлі з прапольскіх зямель. Займаліся земляробствам, жывёлагадоўляй, рамёствамі, паляваннем, рыбалоўствам, бортніцтвам, прадзеннем і ткацтвам. Управлялі імі князі і старэйшыны. У 885 годзе кіеўскі князь Алег заваяваў радзімічаў і абклаў іх данінай. У 907 годзе радзімічы ў складзе яго войска удзельнічалі ў паходзе на Візантыю. У пачатку 970-х гадоў радзімічы выйшлі з-пад улады кіеўскіх князёў. Але ў 984 годзе радзімічы былі разбіты каля Прапойска Уладзімірам Святаславічам, Воўчым Хвастом, і землі радзімічаў былі акупіраваны Кіеўскай Руссю. Радзімічы, паважанае панства, яны ў асноўным жылі гэта на тэрыторыі сённяшняй усходняй Беларусі. Гэта значыцца часткова Гомельская і Магілёўская вобласць. Ну і гарады радзімічаў такія знакамітыя былі: гэта Чачэрск, сённяшні Рагачоў, Крычаў. Ну а самы вялікі горад радзімічаў лічыцца Гомель, які раней зваўся Гомей. І вось некаторыя навукоўцы, паважанае панства, лічаць, што радзімічы гэта не быў саюз племён, а гэта быў асобны народ, які сваю назову радзімічы атрымаў ад свайго месцазнаходжання, ад месца, куды яны праніклі, куды прыйшлі. І вось у сённяшняй літоўскай мове ёсць такое слово «радзімас», што азначае «я знаходжуся тут», я знаходжуся на пэўным месцы. І вось кажу, што ад гэтага слова літоўскага «радзімас» радзімічы і атрымалі сваю назову. Ну і кажуць, што радзімічы гэта былі менавіта балты. І вось цікава, паважанае панства, што больш даследаваныя археалагічныя помнікі вось радзімічаў, ну, я маю на ўвазе вось курганныя могільнікі, гэта Абідавічы, Гадзілавічы, Хадасовічы. Ну і цікава тое, што на мапе Вялікае Княства Літоўскае, ну вот сённяшняй Беларусі 13-15 стагоддзя няма ні однай назовы з канчаткам «вічы». Там ёсць вось паселішчы Мінск, Друцк, Пінск, Смаленск, Мазыр, Тураў, ну і так далей. А вось канчаткам «вічы» не мае. А вось напрыканцы ўжо 16 стагоддзя на той жа мапе Вялікае Княства Літоўскае там уже шмат паселішч з канчаткамі «вічы». Тут такі на левабярэжжы Дняпра іх аж 29 з'явілася. Тут і Барысавічы, Насовічы, Пірэвічы, вось гэтая вёска Пірэвічы, яна, значыцца, патрапіла ў летапісы менавіта вось напрыканцы 16 стагоддзя як сяло Рэчыцкага павета Мінскага ваяводства Вялікага Княства Літоўскага. Што за людзі на пачатку тут жылі, паважанае панства? Ну, конечно, невядома, але, відаць, цікавыя. У 1924 годзе вось тут, у Пірэвічах, быў знойдзены манетны скарб. Тут было знойдзена 12 срэбных ортаў Рэчы Паспалітай. Орты — гэта была такая манета, якая хадзіла на пачатку 17 стагоддзя ў Рэчы Паспалітай і Прусіі. І вось на аверсе орта гэтага быў, значыцца, партрэт караля, а на рэверсе орта быў, значыцца, герб дзяржавы. Ну а далей, паважанае панства, у 1961 годзе тут зноў у Пірэвічах знайшлі скарб. На гэты раз 89 срэбных манет. Там былі, значыцца, орты Рэчы Паспалітай і талеры Нідерландаў. Вось. Ну і я вам скажу, што, канешне, хто іх тут закапаў, невядома, ну але відаць, што людзі тады тут жылі багатыя. На вялікі жаль, паважанае панства, вось нашы архівісты пакуль вельмі мала накапалі ў архівах матэрыялу пра гэтую старажытную вёску Пірэвічы. Ну, я думаю, що добра папрацуюць, і мы з вами шмат чаго зможам даведацца пра гэтую колішнюю мясціну. Ну, а пакуль вядома, паважанае панства, то, што ў 1740 годзе у Пірэвічах было толькі 6 дымоў, гэта 6 хатак. Ну, а пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай Пірэвічы адразу ўвайшлі ў склад Расійскай імперіі. Ну, а вось у 1796 годзе ўжо расійскі цар Павел I вось гэтую вёсачку Пірэвічы падарыў обер пракурору расійскаму Александру Башылаву. На пачатку 19 стагоддзя, паважанае панства, вось, значыцца, гэтым маёнткам Пірэвічам кіравалі сыны вось гэтага Александра Башылава, обер-пракурора. Ну, а іх у яго было трое. Гэта Александр, Іван і Сергей. Ну і сярэдні вось з братоў Іван, кажуць, быў такі вельмі свабодалюбівы хлопец. Гэта быў штабс-капітан, дэмакратычных поглядаў вельмі ён быў, і тут закахаўся ён у сялянку сваю і ажаніўся з ёю. Жылі, кажуць, тут побач недалёка ў вёсачцы і жылі ў згодзе і каханні ўсё жыццё. Вось што галоўнае. І нажылі чацвёра дзетак. І як бы ім цяжка там не было на вёсцы, дзеткам яны далі цудоўнае выхаванне. Ну а вось маёнтак Пірэвічы, ён стаў уласнасцю самага малодшага з братоў Башылавых, гэта Сергея Александровича. І вось тут, у маёнтку Пірэвіча у Сергея Александровича, 3 студзеня 1821 года нарадзіўся сын, якога назвалі Міхал. І Міхал Башылаў у будучым стаў знакамітым мастаком. Гістарычная даведка. Башылаў Міхаіл Сяргеевіч, мастак, скончыў Харкаўскі універсітэт у 1844 годзе. У 1859 годзе адкрыў вячэрнія класы па маляванні пры Кіеўскім універсітэце. З 1866 года по 1870 год быў інспектар Маскоўскага вучылішча жывапісу, скульптуры і дойлідства. Пісаў палотны на беларускія і украінскія тэмы. Ілюстраваў творы украінскіх і рускіх пісьменнікаў: Тараса Шаўчэнкі, Квіткі Аўсяяненкі, Катлярэўскага, Грыбаедава, Салтыкова-Шчадрына, Льва Талстога. Памёр 29 лістапада 1870 года ад сухотаў ва ўзросце 49 гадоў. Маляваць Міхаіл Башылаў пачаў яшчэ ў малым узросце, яшчэ калі ён быў маленькі, вось тут, у Пярэвічах, у сваім бацькоўскім доме ён атрымаў цудоўную хатнюю адукацыю. І адсюль, з Пярэвіч, пазней паехаў вучыцца ў Харкаў. І там, у Харкаве, ён вось пасябраваў з перадавою украінскай моладдзю, вось, і ўвайшоў у літаратурную суполку украінскую. Гэта «Маладзік», такая суполка была. І там ён намаляваў партрэты украінскіх пісьменнікаў: Катлярэўскага, Квіткі Аснаўяненкі. А ў 1844 годзе ён зрабіў ілюстрацыі да знакамітага «Кабзара» Тараса Шэўчэнкі. Ну і Міхал Башылаў гэта быў вельмі добра адукаваны чалавек. Ён валодаў некалькімі мовамі і спрабаваў сябе вось і ў графіцы, і ў жывапісу, і ў скульптуры. У 60-е гады 19 стагоддзя Міхаіл Башылаў сярод мастакоў-ілюстратараў займаў вядучае месца. Ягоныя вось малюнкі да камедыі Грыбаедава «Гора ад розуму» доўгі час лічыліся найлепшымі малюнкамі. І вось менавіта гэтая беларуская пярэвіцкая зямля яго люляла малога. Менавіта сюды ён вяртаўся ў сваіх вось думках, сюды, дзе прайшло яго дзяцінства і юнацтва. Пасля Башылавых вось маёнтак Пярэвічы стаў уласнасцю шляхцічаў Солтанаў. І вось пры Солтанах пад канец 19 стагоддзя вось тут, у Пярэвічах, было 93 дамы і пражывала 570 жыхароў. Ну і пры Солтанах тут была вінакурня, карчма, хлебазапасны магазін. А ў 1888 годзе, значит, у Пярэвічах было адкрытае аднакласнае народнае вучылішча. І вось будынак вучылішча народу захаваўся па сённяшні дзень. Вось гэта ён. І тут сёння знаходзіцца мясцовы сельсавет. У 1899 годзе маёнтак Пярэвічы становіцца уласнасцю удавы тайнага саветніка Александры Раговіч. Ну і тады пры Александры Раговіч на пачатку 20 стагоддзя пражывала ўжо амаль 1000 жыхароў. Вось у Пярэвічах тут было ўсё, што трэба для жыцця. І вінакурня, карчма, хлебазапасны магазін, народнае вучылішча. Адзінае, не было ў Пярэвічах храма свайго. І вось Александра Раговіч пад храм тут, у Пярэвічах, выдзяляе кавалак зямлі і становіцца галоўнай фундатаркай будаўніцтва Пярэвіцкай царквы. І распачалі будаўніцтва тут у 1902 годзе. Царкву збудавалі вельмі хутка, за адзін год. У 1902 годзе пачалі будаваць, а 6 чэрвеня 1903 года царква была асвечана ў гонар усіх святых. Але вось у страшныя часы 1930-х гадоў царква была закрыта, як і шмат якія храмы, касцёлы і церквы на тэрыторыі, захопленай бальшавікамі. І царкву ператварылі падземне сховішча. Але вось калі пачалася Другая сусветная вайна, то царква была адкрыта, і яна зноў пачала дзейнічаць. Падчас Другой сусветнай вайны ў царкву патрапіў снарад і сарваў званіцу, пашкодзіў сцяну, дах, але людзі адрамантавалі сваю царкву. І з таго часу, вось, Другой сусветнай вайны па сённяшні дзень царква больш не зачынялася. Яна вось дзейнічае сёння, як і раней. І вось Пірэвіцкая царква лічыцца адной з самых прыгожых праваслаўных цэркваў Беларусі. Побач з царквой захаваўся вось і дом, які быў збудаваны для сям'і святара. І вось падчас Другой сусветнай вайны тут, у гэтым доме, жыў і служыў у царкве айцец Васіль Шыкуноў. А тут ён жыў разам са сваімі двумя дачушкамі, Верай і Александрай. Ну і вось падчас вайны ў Вялікі пост перад Вялікаднем сюды прыйшлі партызаны і тут яго расстралялі. І разам з ім закатавалі і ягоных двух дачушак, Веру і Александру. Ну, бацюшка не быў звязаны з немцамі, ён не дапамагаў паліцаям, ён проста служыў у храме і нёс людзям слова Божае, вучыў іх любіць адзін аднаго, а ягоныя дочкі яму ва ўсім дапамагалі. Ну, але такі Бог ім даў лёс. Народная памяць захавала і імя першага званара вось гэтай царквы. Ім быў панскі вартаўнік Хок. І, кажу, да званарскай справы меў дар Божы. Яго адпраўлялі вучыцца ў Маскву званарскай справе. Кажуць, харошы вельмі званар быў, як зазвоніць тут у царкве ў званы, дык, кажуць, чуваць было і ў Жлобіне, і далёка за Жлобінам. Фундатарка царквы Пірэвіцкай, уладарка маёнтка Пірэвічы, пані Рагоіч памерла ў 1910 годзе. Ну а гэты маёнтак Пірэвічы перайшоў да Марылі Спыткавай. Ну, якім чынам, ніхто не ведае. Ну, адны кажуць, што Марыля Спыткава была дачка пані Раговіч. Ну і ёй па спадчыне маёнтак і перайшоў. Ну, Спыткава — гэтае прозвішча па мужу. Не, муж быў Леанід Спыткаў. Кажуць, што ён жаніўся на ёй вот за багацця, таму што гэты маёнтак меў шмат зямлі, вось, Пірэвічы. Ну, адны кажуць, што пан быў харошы, а другія кажуць, што пан быў не вельмі. Але больш за ўсё ён прападаў недзе па замежжу, а кіравала маёнткам пані Спыткава. Ну і пазней, кажуць, ён падчас Першай сусветнай вайны рабіў нейкія махінацыі са збожжам. Ну і гавораць, што ён скончыў жыццё самагубствам. Ну, як на самай справе, ніхто, канешне, не ведае. А пані Марыля Спыткава, яна стала апошняй уладальніцай вось гэтага маёнтка Пірэвічы. Пані Марылю Спыткаву тут усе ўзгадваюць харошымі, добрымі словамі. Кажуць, яна заўсёды ўсім людзям дапамагала, хто б да яе не прыйшоў. Дапамагала і саветам харошым, і матэрыяльна. Яна, кажуць, нават узяла сірату, выгадавала гэтую сірату. І выдала замуж, і ў пасаг за ёю аддала карову, коня, лес на хату дала. Хорошая, кажуць, вельмі пані была. Калі прыйшлі бальшавікі сюды, то яны канфіскавалі ўсю маёмасць пані Спыткавай, а яе самую не кранулі. І яна апошнія гады свайго жыцця дажывала вось у Пярэвічах, у сваёй былой пакаёўкі, у Ульяны, дзяўчыны такой, і ў яе, яна, кажуць, і памерла. І людзі сабраліся ўсе разам і пахавалі яе каля царквы на цвінтары. Пра апошнюю гаспадыню маёнтка Пярэвічы гэтага расказваюць яшчэ, што яна лячыла людзей. Яна лячыла людзей і да яе вадзілі ўсіх, і старых, і малых. Яна ўсім дапамагала. Кажуць, у яе была нейкая кніга такая старажытная, старая, і яна па гэтай кнізе людзей лячыла. І вось калі яна памерла, то гэта кніга засталася у Ульяны, у якой яна жыла. Ну і да этой Ульяны, кажуць, прыняўся нейкі Пракоп Палякоў, і ён таксама чытаў гэту кнігу і лячыў людзей па гэтай кнізе. Але, кажуць, ён загінуў на вайне, а кніга гэта кудысьці прапала, знікла, і ніхто і па сёння не знае, што гэта за кніга была і дзе яна дзелася. Панскі дом, паважанае панства, стаяў якраз вось тут, на беразе возера. Гэта быў двухпавярховы дом прыгожы. Вакол было тут вельмі шмат розных гаспадарчых будынкаў. Вось бераг возера быў засаджаны арэхамі, арэшнікам. Быў сад вялікі з рознымі гатункамі яблак, груш. Праз сад ішла ліпавая алея, у канцы была альтанка. Ну і за саветамі вось гэты ўвесь панскі маёнтак, увесь дом з гаспадарчымі будынкамі быў перададзены дзіцячаму дому-інтэрнату. Ну а на сённяшні дзень ад гэтага ўсяго нічога не захавалася. Ад пярэвіцкіх паноў новай уладзе ў 1917 годзе, уладзе рабочых і сялян, дасталося ўсяго вельмі шмат. І добра дагледжаная зямля, і возера прыгожае, і сады, і панскі дом, і гаспадарчыя пабудовы, і народнае вучылішча. Ну і была ў пана і вінакурня. Ну і адзінае, што захавалася па сённяшні дзень, гэта вінакурня. Праўда, яе перабудавалі ўжо на сучасны лад. Некалькі будынкаў, праўда, захавалася, але дзейнічае. І сёння тут гоняць спірт. Ну а спірт, паважанае панства, ён спірт ускрозь, ён, ну, як бы у пачоце пры любой уладзе. У мясцовай пярэвіцкай школе ёсць цікавы такі вось краязнаўчы пакойчык. І тут у школе дзейнічае гурток «Спадчына». І вось дзеткі разам з настаўнікамі вывучаюць гісторыю свайго края і расказваюць аб ёй іншым. Ну, напрыклад, такім вось дылетантам, як я. Сённяшняя назва вёскі, она адпавядае сваёй назве, слову «пір». Піраваць тут, я вам скажу, паважанае панства, любяць. Тут піруюць добра, і мяне тут на пір запрасілі, і я тут піраваў. Мёд, віно піў, па вусах цякло, у рот трошкі патрапіла. Каб заўсёды так, было б нядрэнна. Ну, але час развітвацца, паважаны. Так што поспеха вам усім, усё самага найлепша і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!